Серада, 22 красавіка. Якія навіны прынёс нам гэты дзень, апавядзем у аб'ектыве, нашым выніковым выданні навінаў. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечер. Он не должен в течение всей своей болезни выходить на улицу, потому что он является источником инфекции для окружающих. Карантин толькі для хворых і больш за 500 інфікаваных COVID-19 за дзень. Беларускі рубель ізноў прасеў. Ці чакаць новую хвалю дэвальвацыі? Карантин, он для нашего внешнего счета, для, собственно, давления на белорусский рубль, он даже выгоднее, как ни странно. На мяжы выжывання, як сусветны крызіс адаб'ецца на найбяднейшых. У найгоршым выпадку голад прыйдзе прыкладна ў 30 краінаў. Больш як на 500 чалавек за мінулыя судні павялічылася колькасць інфікаваных COVID-19 у Беларусі. Хворых, якіх не шпіталізавалі, айчыннае міністэрства аховы здароўя заклікала не парушаць хатняга рэжыму. За мяжою тым часам пры агульным росце выпадкаў захворвання з'яўляюцца і пазітыўныя навіны. Да прыкладу, у Нямецчыне на добраахвотніках распачнуць тэставанне вакцыны. Падрабязней Анастасія Русецкая. Чалавеку, інфікаванаму каронавірусам, пакідаць кватэру нельга. Пра гэта паведаміла падчас адмысловага стрыму прадстаўніца Міністэрства аховы здароўя. Он должен находиться дома, и он не должен в течение всей своей болезни выходить на улицу, потому что он является источником инфекции для окружающих. У нашай краіне 7281 афіцыйна пацверджаны выпадак каронавіруса. Гэта плюс 558 заражаных за апошнія сотні. Паправіліся ды выпісаны 769 человек. Померли 58 пациентов. Люди начинают умирать. Мы даже не знаем, от чего они умирают. Хотя ты этих людей знаешь, ты с ними здоровался, ты с ними буквально общался, они вроде здорово выглядели. И тут, получается, в течение недели они угасают. Пра недавер беларусаў да афіцыйнай статыстыкі кажа створаная на партале «Зручны горад» петыцыя з патрабаваннем грунтоўна інфармаваць пра эпідэмію каронавіруса. Патрабуем абавязаць Міністэрства аховы здароўя выконваць патрабаванні артыкул 34 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь і штодня даваць дакладныя звесткі пра колькасць інфікаваных каронавірусам, вылечаных і памерлых ад яго, у тым ліку па населеных пунктах, раёнах і вобласцях. У свеце колькасць інфікаваных каронавірусам па-ранейшаму расце. Ужо заражаныя больш за 2,5 мільёны чалавек. Памерлі ад COVID-19 амаль 180 тысячаў. За пандэмію каронавіруса амерыканскі штат Місуры падаў у суд на кітайскія ўлады. Паводле пракурора штату Эрыка Шміта, Пекін хлусіў свету пра хваробу і зрабіў недастаткова, каб спыніць эпідэмію на раннім этапе. Кітай абвінавачанні зняпраўджвае. Гэтае так званае абвінавачанне не мае пад сабою ніякай фактычнай ды юрыдычнай асновы. І гэта нішто іншае, як недарэчнасць. З часу эпідэміі каронавіруса Кітай дзейнічае празрыста. Своечасова інфармуе Сусветную арганізацыю здароўя і адпаведныя краіны ды рэгіёны аб эпідэмічнай сітуацыі. У Італіі, краіне, якая найбольш у Еўропе пацярпела ад новага каронавіруса, 2 дні запар колькасць актыўных выпадкаў заражэння зніжалася. Хварэюць на COVID-19 у краіне цяпер крыху больш за 107 700 чалавек. Гэта палявы шпіталь у Бергама, дзе разам з італьянскімі спецыялістамі працуюць расійскія вайсковыя медыкі. Это кабинет рентгенологов. Здесь смотрят снимки больных, которые поступают с компьютерной томографии. На данном снимке доктор нам показывает типичную картину коронавирусной пневмонии. У Нямецчыне інстытут імя Паўля Эрліха выдаў першы дазвол на клінічнае выпрабаванне вакцыны супраць новага каронавіруса. Яго атрымала кампанія BioNTech з Майнцу. Тэставаць вакцыну будуць на добраахвотніках. Я могу сказать, что неўзабаве у нас пачнецца першае клінічнае даследаванне ў Нямецчыне. Я таксама упэўнены, што цягам года у нас будзе больш клінічных даследаванняў у Нямецчыне, і гаворка ідзе пра 2 РНК і 2 вектарныя вакцыны. У Польшчы колькасць пацверджаных выпадкаў заражэння каронавірусам перакрочыла 10 тысячаў. Памерлі 404 асобы. У той жа час польскі ўрад не выключае паслаблення каранціну. Напрыклад, адкрыцця ў траўні гатэляў. Канчатковае рашэнне прымуць у наступным месяцы. Анастасія Русецкая, Белсат.
COVID-19 монетизуецца. Гаворка пра новы від страхавання ад заражэння каранавірусам. Паслугу, хоць попыт на яе пакуль невялікі, прапаноўваюць некаторыя айчынныя страхавыя кампаніі. Наколькі апраўдваюць сябе такія захады, ці не спроба гэта зарабіць на чалавечай разгубленасці, высвятляла Тацяна Уласенка. Сям'я Быкоўскіх з Менску звярнулася ў страхавую арганізацыю «Белдзяржстрах» 23 сакавіка. Амаль адразу, як колькасць захворванняў на каранавірусную інфекцыю Беларусі пачала расці. Ёсць рэальная небяспека захварэць каранавірусам, а мы маем магчымасць зараз хоць мінімальна падстрахавацца на час, калі мы будзем хварэць. Таму што мы, в прынцыпе, працуем, не сказаць, каб вялікія заробкі былі. Калі мы не працуем, то у нас нейкім чынам все равно трэба будзе нейкім чынам карміць сям'ю, есці, піць і гэтак надалей. Калі што-то і будзе, конечно, лепей каб это не было, але калі было б, то мы ўжо падрыхтаваліся. Вось. Застрахавацца каштуе 30 рублёў. Захварэламу на каранавірусную інфекцыю абяцаюць 600 рублёў выплаты, а ў выпадку смерці ягоныя родныя атрымаюць 3000 беларускіх рублёў. Страховщики отреагировали достаточно быстро, потому что процедура внесения изменений в правила, дополнения – это достаточно долгая процедура, проработав в страховании более 30 лет, что какой-то особенной выгоды, так сказать, вот этого вида страхования здесь не просматривается для страховых организаций. Особенно в случае, если, не дай бог, случится массовое заражение. Сёння застрахавацца ад COVID-19 прапановвае цэлы шэраг кампаніяў: Прамтрансінвест, Таск, Белнафтастрах ды іншыя. Ці давяраюць падобнаму віду страхавання жыхары сталіцы? В нашей стране сейчас эпидемия пойдет, и что это? И все будут застрахованы. Это чушь полнейшая. Просто пирамида, и все. Я уже в все страховки не верю. Потому что есть ситуации, которые они специально делают, что ничем не докажешь. Здоровый молодой организм это перенесет, и по факту ничего страшного. И смысла от этого страховаться нет. Если ты в зоне риска, тебе после 40, конечно, может быть бы и стоило. Но это реально первое время чумы. Скептыкаў, прынамсі сярод апытаных, болей, чым прыхільнікаў. Для выплаты кампенсацыі чалавек мусіць прад'явіць страхавой кампаніі адмысловы документ. Но должен быть подтвержденный диагноз коронавирусная инфекция для того, чтобы получить страховую выплату. Але, як мы ведаем, на самом высокім узроўні беларусам заяўляюць: у нас в стране не умер ни один человек от коронавируса. Ни один. Они умерли от букета болезней хронических, которые у них были. Вот у меня весь перечень. Читаешь на полстраницы заключения врачей. Это сердечно-сосудистая недостаточность, это дыхательная, легочная недостаточность. Коронавірус сапраўды стварае небяспеку перадусім для асобаў з аслабленым імунітэтам і з ужо наяўнымі захворваннямі. То бок тая ж пнеўманія і нават смерць ад яе без пацверджанага дыягназу каранавіруснай інфекцыі страхавым выпадкам не лічыцца. У шматлікіх выпадках медыкі не праводзяць тэсты на каранавірус, адпраўляючы хворых да хаты. Да і часта тыя тэсты даюць няправільныя вынікі. Дыягназ на каранавірусную інфекцыю таксама з'ява рэдкая. То як у такім выпадку даказаць страхаўшчыку сваё права на кампенсацыю? Страхаванне не папярэджвае, а толькі змякчае наступствы. Пра якія б сумы не ішла гаворка, 30 рублёў або 600 ці 3000, лепш трымацца прафілактычных захадаў, каб не зрабіцца ахвярою страхавой сітуацыі. Тацяна Уласенка, Белсат. Суддзя Ленінскага району Берасця Александр Семянчук прызначыў 15 дзён арышту праціўніку акумулятарнага заводу Дмітрыю Бекалюку за ўдзел у мірнай акцыі пратэсту 12 красавіка. Сход берасцейцаў, незадаволеных вытворчасцю свінцова-кіслотных акумулятараў ля гораду, суддзя палічыў удзелам у несанкцыянаваным мерапрыемстве. Власти на протяжении более чем 2 лет нам запрещают проводить митинги. В то же время, когда граждане выходят на площадь, им
и их в дальнейшем преследуют в виде штрафов и в данном вот случае в виде административного ареста. Это все направлено на то, чтобы запугать противников аккумуляторного завода. Дмитрия Бекалюка затрымалі ў пятніцу ўвечары, і ён не мог прысутнічаць на акцыі пратэсту 19 красавіка. На сённяшнім судзе прысутнічалі міліцыянты ў цывільным, якія заміналі журналістам рабіць фото і відэа. Представьтесь, пожалуйста, вы только что применили против меня физическую силу. Отсюда от моего лица. Пазаўчора за той самы мірны пратэст па 15 дзён арышту атрымалі берасцейскія актывісты Александр Кабанаў і Зміцер Андрасюк. Акумулятарны завод «Айпауэр» ля мяжы Берасці запланаваны і пабудаваны са шматлікімі парушэннямі, зафіксаванымі адмыслоўцамі. Берасцейцы больш за 2 гады штонядзелю ладзяць акцыі пратэсту супраць яго запуску. Ускосна адрэагавала на пандэмію каранавіруса ў свеце і наша нацыянальная валюта. Беларускі зайчык услед за драўляным расійскім рублём аслабеў адносна долара і еўра. Чаму так і ці трэба бегчы ў абменнік, высвятляў Яраслаў Сцешык. Беларускі рубель рэзка здаў пазіцыі адносна асноўных валютаў. На закрыцці гандлявання ў беларускай валютна-фондавай біржы еўра каштаваў ужо 2 рублі 70 копеек, амерыканскі долар 2,49, а за сотню расійскіх давалі 3 беларускія рублі и 25 копеек. Самый главный фактор, который влияет на курс белорусского рубля, это курс российского рубля, потому что именно от их соотношения зависит ценовая конкурентоспособность наших товаров на русском рынке. Ну а российский рубль в первую очередь зависит от мировых цен на нефть. Кошты абваліліся ажно да мінусавых. Упершыню ў гісторыі вытворцы нафты мусяць даплочваць за яе вываз. Што ў Расіі, што ў Амерыцы. У выніку падае рэнтабельнасць беларускіх перапрацоўчых заводаў, а нашыя тавары, прададзеныя ў Расію, каштуюць менш, бо менш каштуе расійскі рубель. Курс доллара будет расти всегда, но можно какие-то сбережения ввести валютные. А так считаю, что поддаваться панике не стоит. Я не думаю, что это временный эффект. Я полагаю, что все-таки доллар и евро будут еще выше. А стоит ли покупать? Ну, наверное, знаете, если есть свободные деньги, может быть, их лучше не держать в белорусских деньгах, а все же лучше в какой-то валюте. Все будет хуже и хуже. Потому что наша экономика, как и российская, связана на нефти. Надо развивать экспорт не только в Россию, а и в другие страны, и будет все в порядке. Пры гэтым коронавірус адначасова падтрымлівае беларускі рубель, бо людзі купляюць толькі самае неабходнае, ды не едуць за мяжу. Карантин, он для нашего внешнего счета, для, собственно, давления на белорусский рубль, он даже выгоднее, как ни странно, чем обычная ситуация. То есть во время экономического роста у нас он, как правило, в конечном счете убивается тем, что потребительские расходы растут и увеличивается доля на импорт опережающим путем. Як мяркуе Сергей Чалы, агульны гаспадарчы спад у Расіі знізіць патрэбу ў прадукцыі беларускіх машынабудаўнічых заводаў. Разам з тым расейцы, магчыма, будуць больш купляць беларускіх харчоў. Ярослав Стешык, Белсат. З-за пандэміі каранавіруса чалавецтва можа сутыкнуцца з голадам біблейскіх маштабаў, калі харчовая бяспека не будзе запэўнівацца належным чынам. Гэткія папярэджанні агучылі прадстаўнікі сусветнай харчовай праграмы. Згодна з апошнім дакладам Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, колькасць людзей, якім не стае ежы, сёлета можа павялічыцца да 265 мільёнаў чалавек. Кірыл Смяглікаў падрабязней. Рэжым сусветнай самаізаляцыі і эканамічная рэцэсія, спрычыненая каранавірусам, ужо адчувальна б'юць па жыхарах найбяднейшых краінаў. У той самы час, калі мы маем справу з пандэміяй COVID-19, мы апынуліся на мяжы голаду. На апошнія некалькі месяцаў яшчэ да таго, як каранавірус стаў праблемаю, у размовах з сусветнымі лідарамі я казаў, што 2020 год з розных прычынаў сутыкнецца з найгоршым гуманітарным крызісам з часоў Другой сусветнай вайны. Паводле Бізлі, да канца бягучага года з востраю нястачай ежы могуць сутыкнуцца 265 мільёнаў чалавек. Гэты лік удвая большы за леташні прагноз, бо праз пандэмію каранавіруса на мяжы голаду апынулася яшчэ 130 мільёнаў чалавек. У найгоршым выпадку голад прыйдзе прыкладна ў 30 краінаў, і фактычна ў 10 з гэтых краінаў мы ўжо маем больш за мільён чалавек на краіну, якія перабываюць на мяжы голаду. Без дапамогі сусветнай харчовай праграмы штодня ад голаду будуць паміраць 300 тысячаў чалавек, дадае адмысловец. Паводле апошняй справаздачы ААН аб харчовых крызісах, больш за палову галодных, а гэта 73 мільёны чалавек, жывуць у Афрыцы, 43 мільёны на Блізкім Усходзе і ў Азіі, а 18,5
2,5 мільёнаў жыхары Лацінскай Амерыкі ды Карыбскага басейну. У зоне рызыкі ў першую чаргу краіны ў стане вайны, а таксама закранутыя эканамічным крызісам і наступствамі кліматычных зменаў. Сярод іх Йемен, Гаіці, Конга, Афганістан, Сірыя, Венесуэла, Эфіопія, Судан, Нігерыя і Паўднёвы Судан. Нідзе ў свеце няма такого нізкага ўзроўню харчовай бяспекі, як у Паўднёвым Судане. Летась нам давялося накарміць 5 мільёнаў чалавек за войнаў ды паводкі. Ужо сёлета у нас адбылося нашэсце саранчы, а цяпер пандэмія COVID-19, якая, паводле нашых прагнозаў, падвоіць колькасць людзей, якія адчуваюць востры голад. 13 красавіка ААН паведамляла, што ў Эфіопіі саранча знішчыла 200 тысяч гектараў пасеваў. Таму каля мільёна чалавек аказаліся пад пагрозою голаду. Агульная сітуацыя пагаршаецца і тым, што пакуль краіны-донары запавольваюць вылучэнне сродкаў неабходных, каб стварыць лагістычныя цэнтры для дастаўкі гуманітарнай дапамогі. Толькі ў бліжэйшы час на гэтыя мэты спатрэбіцца 350 мільёнаў долараў. Лідары харчовай праграмы заклікаюць неадкладна спыніць канфлікты і забяспечыць людзям доступ да гуманітарнай дапамогі. Інакш пагроза голаду, якога яшчэ не было ў сучаснай гісторыі, можа быць цалкам рэальнай. Кірыл Смяглікаў, Белсат. Сёння ў свеце адзначаюць Міжнародны дзень маці зямлі. Свята, заснаванае Генеральнай асамблеяй ААН, мае звярнуць увагу людзей на праблемы навакольнага асяроддзя. Глобальнае пацяпленне, антрапагеннае змяненне прыроды, змяншэнне біяразнастайнасці планеты. Як не нанесці наваколлю шкоды, а наадварот, дасягнуць гармоніі чалавека і прыроды, Хрысціна Чарняўская. Зямля – наш агульны дом. Мы любім прайсціся па парку, цешымся прыгажосцю дзікай прыроды, зачарваннем слухаем пералівы птушыных галасоў і пры гэтым мала задумваемся, які след пакідаем штодня. Цяпер чалавецтва ахопленае турботамі пра коронавірус, аднак і да гэтага перад людзьмі стаялі сур'ёзныя глобальныя выклікі. Самый главный глобальный вызов, который перед нами стоит, это, естественно, проблема изменения климата, также потеря биоразнообразия. И все это между собой связано. И это вызов, который никуда не денется, он все еще с нами, несмотря на то, что сейчас, конечно же, мы обращаем внимание на текущую проблему, ситуацию, связанную с пандемией коронавируса. С кожным годом символичный день перавыдатку ресурсаў, то бок момант, калі чалавецтва выкарыстала болей абнаўляльных ресурсаў, чым ся планета можа даць нам за год, надыходзіць усё раней. Калі ў 2018 годзе гэты дзень быў 1 жніўня, то ў 2019 – 29 ліпеня. Яшчэ на пачатку 2000-х гэту мяжу мы міналі на пачатку кастрычніка. И только полгода мы живем относительно в соответствии с теми лимитами, которые мы можем себе позволить. Потом, следующие полгода, мы уже живем в кредит. То есть нам нужно 2 планеты, чтобы сохранять нашу окружающую среду и себя как человечество в здоровом состоянии. У Дзень зямлі экалагічныя арганізацыі прыцягвалі ўвагу да гэтых праблемаў праз публічныя імпрэзы. Пандэмія ўнесла свае карэктывы. Белсат прапанаваў прадстаўнікам экалагічных НДА звярнуцца да людзей з пажаданнямі ў гэты дзень. Если мы будем заботиться о земле, земля позаботится о нас. Если мы будем сохранять наши леса, болота, зверей, траву, растения, они будут сохранять нас. Хорошего Дня Земли. И ничего не бойтесь. Желаю в День Земли всем выбрать более экологический вид транспорта, приобщиться к этому действию и понять, что это круто и классно, и все чаще и чаще использовать и велосипеды, и самокаты, и другие средства персональной мобильности. Мы каждый в отдельности тоже имеем большую силу, и даже в таких условиях мы можем решать экологические проблемы, сокращать количество пластика в том числе. И самое важное привлекать внимание к тем проблемам, которые сейчас есть в Беларуси. І все ж галоўнае, у чым сыходзяцца адмыслоўцы, якія высновы чалавецтва зробіць па коронавіруснай хваробе, ды як гэта паўплывае на клімат. Сейчас мы наблюдаем откат в загрязнении. Все это вернется, к сожалению, если не предпринимать осознанных, запланированных действий и использовать вот этот коронавирусный кризис как точку для того, чтобы поменять наши подходы. Для глобальных змяненняў варта пачаць з сябе. Сартуйце смецце ў дома, не пакідайце адкіды ў прыродзе, замяняйце рэчы на шматаразовыя, карыстайцеся экалагічным транспартам. Хрысціна Чарняўская, Белсат.